Музычны шлях Андрэя Мікульчыка пачынаўся са спаўнення песень, напісаных бацькам. Пасля хлопец скончыў каледж імя Міхала Кляфаса Агінскага па класе сольныя спевы, а цяпер ён саліст міжнароднай опернай асацыяцыі. Музыка – гэта мастацтва, вучыцца якому патрэбна ўсё жыццё, упэўнены Андрэй. І сам з задавальненнем прытрымліваецца гэтага правіла. Зараз ён праходзіць навучанне ў акадэміі студыі лірыка, што знаходзіцца ў Фларэнцыі. Ідэя перакладаць творы італьянскіх аўтараў спантанная. Спявак захацеў больш увагі надаць менавіта роднай мове. У 2018 годзе па ініцыятыве Андрэя Мікульчыка на маладзечанскай сцэне была пастаўлена італьянская опера ў 2 актах пад назвай «Служанка-спадарня», напісаная Джаванні Батыста Пергалезі. Пазней жыхары госці горада ўбачылі твор «Сон», вольную трактоўку оперы «Дзанетта». Тыповая італьянская музыка і арыгінальныя тэксты прыйшліся да спадобы гледачам. Пасля паказы прэм'ераў прайшлі за мяжой. У планах на будучыню арганізаваць выступленні менавіта на беларускай мове. Тым больш пачатак ужо пакладзены. Я вырашыў чытаць беларускую літаратуру, а потым я не ведаю, як мне прыйшла гэта думка, чаму не паспрабаваць перакласці нейкі твор, напрыклад, італьянскі раманс альбо песню з італьянскай мовы на беларускую. Таму што беларуская мова, яна вельмі мілагучная і яна вельмі добра падыходзіць да спеваў. Сёння я выконваў для вас 3 творы. Гэта адзін музыка Энрика Тазеллі, «Серенада». Потым другі твор – гэта Франческо Паоло Тості. Ён завецца «Аддіо», гэта значыць «бывай». Трэці твор, які я выконваў сёння ў маім перакладзе, гэта «Сцежка ў лесе», «Ла страда нель боско» па-італьянскі, і аўтар музыкі Чезаре Біксіо. Я спадзяюся, што калі набярэцца больш твораў, я, мабыць, зраблю нейкі канцэрт з італьянскай музыкі, але на беларускай мове. Па словах Андрэя, перакладаць італьянскія рамансы аказалася больш цікава, чым цяжка. Спявак абраў знаёмыя творы, які ўжо даводзілася выконваць па-італьянску. Пераклад можна назваць даслоўным, ён зроблены радок у радок, каб захаваць поўны сэнс, расказаў хлопец. Гэта дзіўна, але творы не пазбаўлены рытму і рыфмы. Зараз Андрэй працуе над перакладам рамансаў і песень італьянскіх аўтараў 19-20 стагоддзя. На чарзе больш маштабны праект – опера. У цэлым варыянце. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ.